Малая родзіма, сцяжынкі, дарогі. Штодзённае з дзяцінства праходзім мы іх. Але што ямніць тут схавана так многа. Раскрыем мы іх для сябе і для ўсіх. У месцы прыгожым стаіць наша вёска. Рака і крынічка, алея і парк. Сцяжынкі прыроды для кожнага блізкі. З мінулага ўсё пракладзены шлях. На беразе рэчкі для Марты Красінскай палац будавалі 100 гадоў назад. Трохпавярховы цудоўны будынак, шмат'ярусны дах ды ўрачысты фасад. Куток для будоўлі абралі не проста. Тут свіслаеш здалёк свае воды нясла. Рака не шырокая, не маляўнічая, заўсёды падмогай для вёскі была. Гэта рыбу лавілі, правозілі груз, драўніну сплаўлялі з парыхы. І вёска стварылася не выпадкова. Для гэтага сталі на мосце збіралі падаткі за грузы. На гэта кароль прывілей дараваў. А новы мост звязвае вуліцы вёскі. Для транспартных сувязей важным ён стаў. Рака пачынаецца, пушча, балоты. І назва адгэтуль паходзіць яе. Прымае рака 11 прытокаў. І ў Нёман яна свае воды нясе. Паблізу з палацам і парк быў разбіты. Усяго 5 гектараў ён плошчы заняў. На новай тарасе і план сіметрычны. А цэнтр кампазіцыі палац сам і склаў. А перад палацам мясцовы садовнік, пан Асташэўскі, рабаткі разбіў. Ён кветнік тут размясціў і газоны, а побач кулісы з кустоў размясціў. Расліны па ярусах тут пасадзілі. На першым імхі, травы, кветкі цвітуць. Другі – смызнякоў. Трэці – нізкія дрэвы. Чацвёрты – высокія сосны растуць. Для нашага парку тыповыя дрэвы. Сасна, елка, ліпа, асіна і клён. З кустоў ёсць акацы, бэз і ляшчына, фіялка-барвёна. Вось кветкавы фон. Тут шмат экзатычных раслін мы сустрэнем. Напрыклад, чырвоны цудоўнейшы клён з паўночнай Амерыкі родам. А так выдатна прыжыўся ў свіслічы ён. Расце карагана, лжэцуга і туня. З лістоўніца лея і кветак тут шмат. Хоць зроблен быў парк рукой чалавека, але ж ён цудоўна ўпісаўся ў ландшафт. Алея ў парку – асобнае месца. Тут і ліп 100-гадовых нямала расце. А школа сучасная ў парку на палац. Прашу нашу вёску. Алея ідзе. Рэльеф нашай вёскі – узгоркі, раўніны. Яны следства дзейнасці ледавікоў, як памяць далёкай мінулай эпохі. У парку стаіць некалькі валуноў. Парк цікавы гасцям прыгажосцю прыроды, спевам птушак, ракою, спакоем сваім. І таму ён для свіслачы важнае месца. Шмат выдатных аб'ектаў размешчана. Гэта помнік героям на брацкай магіле, тым, хто вызваліў Свіслач час суровай вайны. Больш за 300 імён салдат, афіцэраў аддалі за радзіму свае жыцці яны. Гэта новы касцёл міласэрнасці Божай. На ўскрайку алеі размешчаны ў сыроткі на будаўніцтва Свіслача не збіралі. І ў пачатку стагоддзя дзверы ён адчыніў. Крынічка усім наваколлі вядома. Вада з-пад зямлі тут спрабеку выйдзе. Яшчэ час Красінскай яе скарыстай, каб сажалкі для гаспадаркі стварыць. Адна ісці сёння, паблізу ад рэчкі, калісьці з празрыстай і чыстай вадой, а сёння заросшая цінай раскай, цяпер патрабуецца догляд за ёй.
працює отряд волонтерів, каб чистим зробить гэтый дзіўны куток. Уже некалькі год, як на ньому не славно, створили плотину і гэсу звялі. І у месцы, дзе свісла чунём он падае, вадасховішча хвалі ў той час паплылі. Вадаём невялікі, кіламетр шырынёй, яго Гродзенскім морам в народзе завуць. Гэта месца прывабіла тысячы птушак, лебядзіныя сем'і і цяпер тут жывуць. Арнітолагі з Гродна сюды прыязджаюць, назіраюць за птушкамі, улічваюць іх. Гоголь, кнігаўка, бусел, чаротаўка, чапля. Цэлым птушак так многа, не падлічыш усіх. І таму тут заказнік стварылі для птушак. Працягнуўся ўздоўж свіслачы ўсёй. Падаховае цяпер кожны бусел і чайка. Свіслач месца, дзе птушкі знайшлі сабе дом. Вадасховішча наша – цудоўнае месца. Рыбалоўства, кейтсёрфінг, адпачынак сям'ёй. І шматлікія госці, што сюды прыязджаюць, захапляюцца гэтым і зімой, і вясной. Прыязджаюць да нас і ў аграсядзібу, што завецца ў Свіслач-Царскім сялом. Гаспадар прапануе гасцям падарожжы, гаспадыня частуе гасцей шашлыком. Свіслач мноства цікавага ўсім прапануе. Нас гісторыі цуды падарожжы завуць. А галоўныя цуды – рэчка, парк і крыніца. Тут сцяжынкі прыроды да вытоўкаў.